Адміністрацыйны корпус беларускай чыгункі ў Віцебску і яшчэ больш за 100 аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца, выстаўлены на таргі ў снежні. Па інфармацыі камітэта дзяржмаёмасці аблвыканкама, трохпавярховы будынак на прывакзальнай плошчы самы дарагі за апошнія гады аб'ект нерухомасці, які прапануюць да продажу на аўкцыёне. Яго ацэначны кошт больш за 8 мільёнаў рублёў. Раней тут размяшчаліся рэгіянальныя кассы. Само здание было построено в 1960 году, после проведения масштабной реконструкции в 2010 оно существенно преобразилось и приобрело современный привлекательный вид. В состав корпуса входили кассы региональных линий, которые сейчас переехали в основное здание вокзала. Также здесь на первом этаже расположены продуктовый магазин, парикмахерская, имеются складские помещения. На втором и третьем этажах расположено кафе, кондитерский цех, административные помещения. Многие площади, благодаря удачному расположению, сейчас даны в аренду. Усяго з пачатку года камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама вярнуў у гаспадарчы абарот 125 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваліся. Гэта дазволіла не толькі задзейнічаць маёмасць у развіцці рэгіёна, але і папоўніць бюджэт на 3,5 мільёны рублёў.